Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё па-ранейшаму Марыся Вайтовіч. 3 траўня ва ўсім свеце адзначалі Міжнародны дзень свабоду друку. У Беларусі гэтая дата ўжо даўно стала сімвалам рэпрэсіі і выжывання прафесіі. Больш за 20 журналістаў застаюцца за кратамі, сотні былі вымушаныя з'ехаць, а незалежныя медыа працуюць за мяжы. Сёння ў эфіры Еўрарадыё журналіст Радыё Свабода Змейцер Гурневіч. Вітаю. Прывітанне. Супраць якога ў Беларусі ўзбуджана крымінальная справа. Пагаворым пра свабоду прэсы, жыццё пасля турмы і пра тое, як сёння ўвогуле жывуць беларусы ў гэтай рэчаіснасці. Я нагадваю, што вы можаце быць актыўнымі, калі для вас гэта бяспечна, пакідайце свае каментары і пытанні пад гэтым стрымам і падпісвайцеся на наш YouTube-канал і таксама на Telegram-канал Змітра Гурневіча. Вось робім, як звычайна, рэкламу на самом пачатку нашай размовы і пачынаем. Беларусь у індэксе рэпарцёраў без межаў 165 месца са 180 у групе краін з надзвычай цяжкімі умовамі для працы журналістаў. Ці ёсць у гэтым месцы нейкі сэнс, так, вось у гэтай статыстыкі, у гэтым месцы менавіта Беларусі, ці гэта ўжо проста канстатацыя таго, што і так відавочна, вось пагаворым трохі пра наше больное, набалеўшае прафесійнае? Я 20 гадоў працую ў беларускай журналістыцы і па вялікім рахунку месца Беларусі моцна не мяняецца, напрыканцы. Ці нешта мяняецца для мяне гэта месца, нічога не мяняе. Я думаю, што для любога беларускага незалежнага журналіста, ці мы там будзем вышэй на 5 месцаў, ці ніжэй. Адзінае, што мяне бянтэжыць, што мне здаецца, там у Расіі у іх нібыта горш ситуация выглядае. Я до конца так не сказаў, наколькі мне вядома, некаторыя расійскія незалежныя журналісты дагэтуль дзейнічаюць і працуюць з Расіяй. У Беларусі это просто ў прынцыпе немагчыма. І мяне здзіўляе, як расейцы, напрыклад, хваляцца сваімі там статусамі інагента. Для нас это абсолютно будзённая шараговая справа, гэта нас не ўзбуджае і ніхто асабліва увагі на это нават не звяртае. А што сёння, на твой позірк, больш дакладна апісвае стан медыа ў Беларусі? Стан медыа ў Беларусі, я думаю, што апісвае найбольш 22 журналісты, якія дагэтуль знаходзяцца за кратамі. Мы бачылі, што апошнім часам вызваляюць журналіста. Вось Анджэй Пачобут і Кацярына Андрэева выйшлі зусім нядаўна, але 22 асобы дагэтуль яшчэ за кратамі. І я не думаю, што ёсць у Еўропе дзяржавы, дзе столькі журналістаў знаходзяцца за кратамі. Это адна справа, а другая справа, што журналісты, якія называюцца, лічацца незалежнымі, увогуле не могуць дзейнічаць у сябе дома. Гэта штосьці мне нагадвае пасляваенную Беларусь, калі там многія людзі апынуліся па-за межамі, унутры ўсё было стэрыльна і немагчыма было расказаць так, як раней, пра тое, што адбываецца ўнутры краіны. Мы зараз фактычна, я не ведаю, як называецца, займаемся трохі віртуальнай журналістыкай, мы не можам пайсці запытацца, пазваніць, пазваніць яшчэ больш-менш часам можам. Хаця гэта таксама складаней робіцца ўсё. Людзі з намі не могуць размаўляць унутры Беларусі, бо наша адказнасць дыктуе нам не падстаўляць іх. Бо калі мы скажам, што мы пагаварылі з такім, супраць яго ўзбудзяць крымінальную справу, пасадзіць, яго звольняць з працы. І гэта трагічная сітуацыя для журналістыкі зараз. Мне падаецца, што рэальна мы ў найгоршай сітуацыі ў Еўропе, не можа быць у нікога горшай сітуацыі, чым у беларускіх журналістаў. Так, сапраўды, тут цяжка не пагадзіцца. І давай вось падрабязна пра некаторыя моманты з гэтай усёй гісторыі разбярэм. Анджэй Пачобут пасля 1860 дзён узняволення сказаў: «Я хачу вярнуцца ў Беларусь». Тым не менш, кажа чалавек, хачу вярнуцца ў Беларусь, там засталіся людзі, якія мне вераць. Вось, то бок чалавек у прафесіі яшчэ спадзяецца, так, нібыта, што ён можа працаваць унутры краіны, так, даносіць нешта знутры для беларусаў, так. Кацярына Андрэева пасля вызвалення таксама сказала, каб мяне пакінулі выбар, так, я б засталася ў Беларусі. Распавядзі, калі ласка, як ты прыватна, па-першае, успрыняў навіны пра вызваленне нашых калегаў, што было важна з таго, што ты ўжо ад іх пачуў, было інтэрв'ю з Каці, ўжо трошкі даваў інтэрв'ю сам Анджэй Пачобут. Вось
твоё ўражанне? Я захапляюся гэтымі людзьмі. Для мяне гэта герой нашага часу. Я не згодны з Анджеем Пачобутам, які учора падчас уручэння яму ўзнагароды ў палацы прэзідэнта Польшчы Белага Арла, это галоўнае адзначэнне ў Польшы нацыянальнае. Ён сказаў, што я сябе не адчуваю героем. Ну, магчыма, ён не адчувае, але, канешне, я, напрыклад, адчуваю, што гэта герой, бо ён сядзеў за кратамі 5 гадоў за свае перакананні і за сваю смеласць, за адвагу гаварыць тое, што ён думае. Гэта вельмі дорага каштуе ў Беларусі. І ён, ведаючы пра тое, што гэта можа здарыцца, ён не пакінуў Беларусь, ён застаўся там, і гэта не пустая самаахвярнасць, гэта менавіта жыццё згодна з ягонымі каштоўнасцямі. Мне падаецца, што такімі рэчамі трэба сёння захапляцца. І калі мы часам узгадваем людзей, дысідэнтаў розных там савецкіх, або плачам, што ў Беларусі, напрыклад, не было іх столькі, колькі было, напрыклад, ва ўкраіне, або ў некай іншай, цяпер ужо постсавецкай дзяржаве. Людзі добрыя, у нас яны ходзяць паміж намі. Вот прямо цяпер. Усе гэтыя, так бы мовіць, Салженіцыны і іншыя бродскія, яны нашыя сябры, мы іх маем у сябрах на Фейсбуку, яны выходзяць з турмаў. І бачна, што турма і тыя пакуты, здзекі, это жахлівыя рэчы, якія я глядзеў інтэрв'ю Кацярыны Андрэевай, што з там адбывалася. І як яны прыгожа, светла выглядаюць, это просто павінен быць прыклад для нас усіх, як паходня, за якой мы павінны ісці. Як на твоё адчуванне, як журналісты, які ў прафесіі больш за 20 гадоў, наколькі цяжка ты лічыш вяртацца пасля такіх тэрмінаў за кратамі ў Беларусі, так? Мы бачым, у якім стане людзі выходзяць. У прынцыпе, яны, канешне, спрабуюць, там яны адразу даюць інтэрв'ю нейкія, выходзяць на нейкія сустрэчы, так, на нейкі кантакт. Але як пасля такога тэрміну журналістам вяртацца ў прафесію? Бо колькі ўсяго, ў прынцыпе, ну, ты прапусціў? Я бачу, што вельмі шмат індывідуальна это ўсё адбываецца. У кожнага свая псіхіка, нейкія свае каштоўнасці, свая нейкая мяжа вытрываласці. Тыя людзі, которые выходзяць, ну, я пакуль што некай там не заўважыў сітуацыі, калі людзі у вельмі кепскім стане і не маглі б займацца журналістыкай. Так, это трэба ведаць, што адбываецца, трэба сачыць за гэтым, ну, але што замінае там за месяц-два падцянуцца? Я бачу цудоўныя прыклады, калі людзі вяртаюцца ў прафесію, большасць людзей робіць гэта пакуль што ананімна па зразумелых прычынах, таму што не хочуць прадстаўляць сваякоў у Беларусі, і вельмі хутка ім удаецца пачаць, якасна працаваць, таму што, ну, сам інструмент гэтай працы, ну, некую там логіку, крытычнае мысленне, уменне пісаць, яны ж не згубілі за гэты час у турме. Проста разабрацца, які зараз свет. Ён, канешне, ашалеў за апошнія гады, пакуль яны сядзелі. Ну, але я думаю, што нават седзячы ў турме, вот я камунікуючы, напрыклад, з тым жа Ігорам Лосікам, пры тым, што ён там і изаляваны быў шмат, ён агульнае ўяўленне меў. Это Віктор Бабарыка кажа, што ён не ведаў там, што адбывалася з вайной. Ну, магчыма, у яго такая сітуацыя была выключная. Але большасць людзей, нават гледзячы гэтыя дзяржаўныя тэлеканалы, слухаючы радыё, чытаючы афіцыйныя газеты, ну, можна зразумець все, скажем, нюансы і дэталі. Людзі савецкія газеты чыталі калісь у Савецкім Саюзе, яны ведалі, дзе хлусня, як это перакінуць на адварот, перакруціць. Чытаючы газету «Труд», напрыклад, яны маглі прыйсці да нейкай высновы, і эта выснова часта вельмі была праўдзівай. Таму, як кажуць, талент не прап'еш, я думаю, што талент таксама ў турме не згубіцца. Ну так, талент не прасядзіш, напэўна. Так можна сказаць. Ты сам журналіст крымінальнай справы, калі я магу запытацца і падняць таксама гэтую тэму. Наколькі для цябе гэта ўжо фонавая гісторыя, наколькі нешта, што штодзённа ўсё ж такі ўплывае на цябе і, ну, на твой псіхічны стан, на твою сям'ю? Ведаеш, ты сказала на самом пачатку, што супраць мяне звязаная крымінальная справа, я нават не адразу, у мяне так секунда была, я не адразу ўзгадаў за што. Я штосьці памятаю, звязана быў нейкі фрагмент з адмаўленнем генацыда беларускага народа, але я там праходжу як некая там як элемент, як адзін з людзей. Ёсць экстрэмісцкае фармаванне і ёсць нешта трэцяе яшчэ, я не памятаю. І па вялікім рахунку я толькі дазнаўся, што гэта ёсць,
і мне ўвогуле як бы далей это не цікавіла. Мне позваніў следчы, здаецца, год таму, мы з ім вельмі міла пагаварылі, са стаўцоўскага аддзела міліцыі, сышчык. Ён сказаў пра тое, што я абвешчаны ў вышук, і ці мог бы я яму прыслаць скан пашпарта, просто каб не займацца этой працэдурай. Вось, і мы вельмі файна пагаварылі, ён расказаў, якое надвор'е ў Стоўбцах. Вось такія дэталі. Як бы для мяне гэта на маю працу гэта ніяк не паўплывае. Ну окей, я разумею, у іх такая працэдура, ім трэба завесці, то хай вядуць, хай расследуюць. Шкада проста іх згубленага часу. І ясна, што гэта ўплывае на людзей, на маіх сваякоў, які ёсць у Беларусі, на вялікі жаль. Гэта не так, што іх не чапаюць, з імі не размаўляюць, або штосьці пытаюцца пра мяне, это ёсць, это, канешне, непрыемна. Ну, але я думаю, што мы все дарослыя людзі, і мы ведаем, што кожны выбірае неяк свой шлях. Я не магу таксама сысці са свайго шляху, адмовіцца рабіць то, што я раблю ўсё сваё жыццё. І все мы ведаем, што так можа здарыцца, но я не ведаю. Пакуль што таксама некага радыкальнага, такого паталагічнага, што можна назваць нейкіх паводзін адносна, там, напрыклад, маіх сваякоў. Ну, былі такія дробныя рэчы вельмі непрыемныя, але это не так, что про что варто там, не ведаю, рассказывать и плакать, биться там об стенку. Для меня это такая звычайная штодзённасць, я просто на это не звяртаю увагу. Это нават не фон, я про это не думаю. Вот калі б ты зараз не запыталась, я не памятаю, калі апошні раз я думаю про эту крымінальную справу. Ну, адзіная, конечно, праблема ў тым, што нельга прыехаць у Беларусь. Але гэта не толькі, нават калі справы крымінальнай не было, то это было просто зараз немагчыма. Ну так, вось, ну увогуле усе гэтыя паходы для дародных, яны нагадваюць больш вось гэтыя, ведаеш, як у школе ты там атрымаў двойку, а тут і двойку не атрымаў. Як бы, да? Вось і бацькоў выклікалі ў школу там нешта паразмаўляць, ну што, ну, але там яшчэ чалавек непаўнагадовы, ён фармуецца, так, ну, і гэта можна яшчэ зразумець. А тут, калі у дарослага чалавека свая прафесія, свая праца, сваё жыццё, нават калі гэты чалавек нешта сапраўды кепскае зрабіў, а што зробіць блізкі ўжо, што зробіць родныя? Тым больш я не прапісаны ў Беларусі, не зарэгістраваны, так, больш за 15 гадоў у мяне ёсць беларускае грамадзянства, але серыя пашпарта, так званае ПП. Я не маю нічога як бы у Беларусі, у мяне нельга пазбавіць нейкай нерухомасці. І гэта не замінае тым людзям прыязджаць па адрасе, дзе калісьці я жыў, калі хадзіў у школу, размаўляць з маёй маці, шукаць наркотыкі і зброю, як яны кажуць у хаце. Ну окей, это робіцца некалькі разоў, бяруцца нейкія аналізы. Гэта ты што па пошце ім там дасылаеш, пошта дрэнна працуе, што ли? Адкуль? Яны пазванілі мне па WhatsApp. Дарэчы, чамусьці WhatsApp, калі званілі з Амстэрдама, было паказана, што з Галандыі звоняць. Мы з ім пагаварылі, як бы ніхто нікога культурна, ветліва, я нікога не абражаў, яны не абражалі мяне. Я цудоўна разумею, што у чалавека ёсць такая праца, яму сказалі это зрабіць. Не буду ацэньваць, ці гэта добра, ці гэта кепска, але як бы... У такой рэчаіснасці мы жывем сёння. Вось трошкі мы ўжо пачалі размаўляць пра Анджэя Пачобута, пра ты падзяліўся сваёй рэакцыяй, дзякуй вялікі, пра Кацю. Мне вельмі, дарэчы, спадабалася, ты недзе пісаў у Фейсбуку, што ты глядзеў яе інтэрв'ю, вось, і заўважыў там такія, ну, дробязі, якія вось шмат кажуць пра нашу калегу, вось што асабліва цябе вось закранула там. І так, гэта інтэрв'ю было Глафіры Жук для Белсата больш за гадзіну, я фактычна адным махам паглядзеў. Звычайна я ставлю так на хуткую, ведаеш, на прамотку такую, каб проста шмат часу не губляць. Асноўна, ўсё ж такі я і Кацю асабіста ведаю, яна працавала калісьці на Радыё Свабода. Але тут я все-таки спыніў на нармальную хуткасць, і я хацеў як бы успрымаць кожнае слово, бо наколькі проста гэта было такое свядомае інтэрв'ю, наколькі яна добра там трымалася, узважвала кожнае слово. Пазней яна, конечно, патлумачыла, чаму яна это рабіла, таму што яе муж знаходзіцца за кратамі, але незалежна ад матываў, гэта было вельмі пісьменнае, мудрае інтэрв'ю галоўнае, так, высакароднага чалавека, які ўмее часам крытычна паглядзець на сябе, прызнаць нейкія там свае там недахопы, паказаць, як час, у тым ліку і турма яе змянілі. Гэта было для мяне вельмі, проста для чалавека вельмі пазнавальна, не толькі як для журналіста.
І пры гэтым, прайшоўшы 5 гадоў вось гэтых пакутаў, разлукі з мужам, з бацькамі, з сябрамі, у вельмі прыгожыя гады жыцця, там з 27, здаецца, яе пасадзілі, было 27 ці 26 гадоў. Я ўжо тады пісаў на Фейсбуку, што ясна, што кожны ўзрост у жыцці прыгожы, кожны этап файны, бо штосьці іншае значыць. Але давай дамовімся, што такая вот маладосць, яна непаўторная ў пэўным сэнсе, яна незабыўна, это найлепшыя часы такія, і вельмі шкада яе стала, калі я слухаў, але з іншага боку я потом паглядзеў, як бы ёй маё шкадаванне, напэўна, і не патрэбнае, таму што яна показала, можна выйсці з годнасцю з такой сітуацыі, як яна пра тых людзей расказвала, нават з нейкай такой цеплынёй, не шкадуючы іх, але просто рэальна бачачы іх просто і в сябе. Мне вельмі спадабалася это. Кацярына ўмее гэта рабіць так кінематаграфічна, як ты таксама, я памятаю, знаеш. Вельмі кінематаграфічна. Если кіно знялі Поліна сядзела ў турме, я вельмі хочу, каб яна, як мая хутчэй з Ігорам Ілляшом, сваім мужам, сустрэлася на свабодзе. Шмат добра ім жадаю. І я ўпэўнены, што яе, у Ігора, ёсць вялікая журналісцкая будучыня. І вельмі добра, што я ведаю, што Каця ўжо вярнулася ў прафесію. Гэта вельмі неабходна, таму што такі час, калі многія людзі баяцца працаваць, напрыклад, тварам у Ютубе, рабіць інтэрв'ю. Вот то, што мы робім з табой, ну, не многія людзі хочуць гэта рабіць, таму што не ўсе людзі не маюць у Беларусі або нерухомасць, або не ўсе людзі маюць пашпарты серыі ПП. Можна вельмі шмат націснуцца. Мы памятаем, Лукашенко, здаецца, на беларускім сходзе сказаў: а вы помните, что у вас есть родственники в Беларуси? Мы про это помним. Это ж напростовая пагроза, что будут займацца сваякамі. Это просто жахліва. Ну, я б хацела б яшчэ, як жанчына, нагадаць нашым уладам, якія саджаюць за краты маладых жанчын там пасля 30, так, якія адначасова кажуць пра год жанчынаў, пра нараджальнасць і дэмаграфію ў Беларусі, пра ўсё, што яны робяць, што вы робіце, так? Вось, вы ламаеце жыццё проста розным сем'ям, не даеце магчымасць сапраўды создаваць там добрыя сем'і, моцныя, якія маглі б жыць у Беларусі, рабіць нешта карыснае для сваіх. Пасля вызвалення Почобута белорусский гандболист Александр Опейкин написал в Фейсбуку: «Я искренне не понимаю, в чем ценность Почобута. Я уважаю, что человек отсидел за свои убеждения, но не понимаю его объективной ценности. Мне кажется, сапш прилично подраздут». Ну, на мой позірк, я калі першы раз гэта пачытала, пабачыла просто ў стужцы, я не паверыла, што я гэта бачу, што ў дзень, калі вызваляюць, так, нашага вось журналіста, нехта можа такое пачытаць, і сапраўды допіс выклікаў шэраг рэакцый, цэлую дыскусію, сабралося больш за 200 каментароў, напрыклад, гэта не пра каштоўнасць, а пра свабоду слова і кошт за яе. Яшчэ на меркаванне і адказ: «Ён чалавек і адсядзеў ні за што, гэта ўжо дастаткова гэтага. Калі трэба тлумачыць, то, напэўна, не трэба тлумачыць». Чаму, на тваю думку, увогуле ўзнікаюць такое пытанне? Гэта пра стомленасць, цынізм ці пра спробу асэнсаваць усё ж такі падзеі праз вось адлегласць? Ведаеш, мне падаецца, што калі любы чалавек выходзіць з турмы, дзе ён быў абсалютна незаслужана туды кінуты, гэта як бы, ну, прычына ўжо паспачуваць таму, што ён згубіў гэты час, як бы, і захапіцца тым, што ён застаўся чалавекам, асабліва у выглядзе Почобута, который там і не прасіў гэтага па вялікім рахунку, і не хацеў выязджаць з Беларусі. Ну, тут трэба разумець, мне здаецца, это абсолютно суб'ектыўна. З таго, што я назіраю за Александром Опейкиным, гэта чалавек, который часам прыцягвае ўвагу вось такімі рознымі заявамі яскравымі. То ён захапляўся там Феліксам Дзяржынскім. Я разумею, што Почобут паляк, Фелікс Дзяржынскі паляк, але чамусьці ў Дзяржынскім Александр Опейкин знайшоў больш прычын захапіцца, нейкіх словаў цёплых. Ну і там розныя допісы яго былі. Ну, ёсць людзі, которые вось эпатажам, напрыклад, карыстаюцца ў сацыяльных сетках, яны спрабуюць прыцягнуць так да сябе увагу. Калі Александр іскренне, як ён кажа, не разумее вартасці Почобута, ягоная вартасць Почобута, так і вартасць як кожнага беларускага палітвязня, который трапіў у турму,
як сам Александр кажа, за тое, што быў адважны, сумленны, за тое, што не здрадзіў нікому. Мне падаецца, на гэта дастаткова 3 прычыны, каб чалавека паважаць, ну і прынамсі не рабіць ніякіх такіх дзіўных заяў. Ну але калі ён мае на ўвазе, што пра яго так шмат пісалі і гаварылі у Польшчы, дзе Александр Апейкін жыве, ну тут трэба разумець кантэкст, што гэта беларускі паляк. У Польшчы ну, не шмат беларускіх палякаў сядзіць у турме ў Беларусі. Для іх это некая выключная справа. Так? Ён сядзіць за тое, што ён паляк, за польскасць. Яго пасадзілі за то, што ён пісаў артыкулы пра герояў польскага падполля, якія ў тагачаснай Польшчы ўсходняй, цяперашняя Беларусь заходняя, яны там ваявалі за Польшчу. Ён мае права даследаваць іх біяграфію, пісаць пра іх, лічыць іх героямі. І палякі гэта паважаюць. Яны пра гэта шмат пісалі, пакуль ён сядзеў у турме, яму давалі ўзнагароды, яны дбалі пра ягонае вызваленне, таму што яны лічаць яго часткай сваёй супольнасці, хаця ён як бы і грамадзянін Беларусі, у тым ліку ён як бы і беларускі патрыёт, я яго такім лічу. Я памятаю нашу апошнюю размову з ім, я яго сустрэў выпадкова ў Варшаве, у гандлёвым цэнтры, і ён сказаў, што ён спытаўся, ці я збіраюся вяртацца ў Беларусь. Я кажу, я не ведаю, дзеці ўжо ходзяць у школу, это цяжка так. А ён кажа, а мне цяжка выехаць з Беларусі. Я не уяўляю, што я не буду жыць на сваёй зямлі. Мяне такія людзі захапляюць, так, напрыклад, і калі Александр Апейкін гэтага не разумее, ну тады хай гартае стужку далей, кажуць. Але вось я пагартала стужку далей, мне ўсё ж такі я перамагла сябе, я перачытала гэтыя каментары, якія былі пад ягоным допісам, і нехта адразу агрэсіўна, як мы ўмеем, так, на нейкі такі выхад трэба адказаць адразу моцна, з агрэсіяй, пачаць бульбазрач, так. Американист Антон Пенковский пишет: «Я надеюсь, ты имеешь в виду политическую оптику, а не чисто человеческую. Первое подлежит дискуссии, второе даже обсуждать неприлично». И Александр Опейкин отказал, что, естественно, политический ракурс, ценность любого человека неизмерима. Ну, я не ведаю, што ён меў на ўвазе. У якім сэнсе, што для яго, за яго так Польшча дбала пра яго і абменьвала, і выдавала нейкіх расійскіх шпіёнаў замест за яго. Ну так это зразумела, ён для Польшчы польскі герой. Таксама, як для беларусаў, усе гэтыя людзі, которые выходзяць з турмаў, як палітвязні, павінны быць героямі. Яны ёсць героямі для, ну, мне так здаецца, для людзей, которые разумеюць вартасць жыцця, нейкія каштоўнасці маюць унутры сябе. І дыскутаваць пра гэта дзіўна. Я вот бачу іншую дыскусію. Александр Чайчыц, або Олесь Чайчыц, гэта беларус, который жыве зараз у Нямецчыне, але нарадзіўся ў Маскве, таксама зараз прычапіўся да прамовы, которую Анджэй Пачобут зрабіў у палацы прэзідэнцкім у Польшчы, што нібыта там мала Беларусі, вот увогуле няма Беларусі, што ён там нейкіх польскіх партызанаў згадвае, а гэтыя партызаны у тым ліку змагаліся супраць Беларусі. І вот тут я спрабую як бы зразумець як бы оптыку кожнага. Я таксама, у мяне ёсць і польская свядомасць, і беларуская свядомасць, і я разумею як бы гэтыя нюансы. Але давайте, чалавек выйшаў з турмы, ён там сядзеў 5 гадоў за сваю польскасць. І ён пералічвае герояў, людзей, якія для яго героі. І вот хто-то чапляецца за тое, што было ў мінулым. Это даследуецца. У Польшчы пра гэта гаворыцца. У Польшчы вядзецца дыскусія пра гэта навуковая. Палітыкі польскія прыязджаюць на Падляшша, дзе магчыма былі ўчыненыя злачынствы, я маю на ўвазе магчыма, там 100% былі злачынства, але вось канкрэтна тых людзей, пра якіх Пачобут казаў, там адзін сумнеўны. Як бы ідзе нармальная дыскусія. Людзі размаўляюць, і так это все павінна адбывацца. Мяне часам здзіўляюць вось такія абсалютна вельмі катэгарычныя ацэнкі, адназначныя, якія мы даем іншым людзям. Я все ж таки спрабаваў зразумець матыў іншага чалавека, логіку іншага чалавека. Мы жывем, дакладней нашай дзяржавы, суседзі. І не будзе сітуацыі, калі ўсё будзе ідэальна. Асабліва, калі ваенны час, адзін нападае на другога, там хтосьці кагосьці забіў, там хтосьці адпомсціў. І калі мы будзем праз 100годдзі несці гэтыя крыўды невырашаныя, гэта ні да чаго нас проста не прывядзе. Польскія, я этой тэмай цікавіўся вельмі шмат, і я ведаю, што ў Польшчы вядзецца дыскусія спакойна, не так, як у Беларусі. Прыязджае бульдозер
і проста месца памяці гэтых польскіх герояў знішчае. Па-людску у Беларусі заўсёды ставіліся вельмі паважліва да смерці. У Беларусі ёсць могілкі нямецкім жаўнерам Першай сусветнай вайны, Другой сусветнай вайны, і так павінна быць. Мы павінны людзей, мы ж не подзвіг іх ушановуем, подзвіг у духовці напад на Савецкі Саюз, у тым ліку на акупаваную Беларусь. Мы гаворым пра людзей, которые вельмі часта насуперак сваёй волі ішлі кудысьці. І вот Анджэй Пачобут, ён пісаў пра гэтых людзей са сваёй оптыкі, польскай, беларускага паляка. І я просто заклікаю таксама спрабаваць зразумець оптыку іншых людзей. У Беларусі жывуць сотні тысяч палякаў. Яны маюць права вучыцца на сваёй мове, калі яны гэтага хочуць. А беларусы ў Польшчы маюць вучыцца на сваёй мове, калі яны гэтага хочуць. Я думаю, што Александр Апейкін, калі б хацеў нешта, магчыма, адказаць у сваё апраўданне там цяпер, так, ён бы, магчыма, і сказаў, што ён такім чынам спрабуе зразумець, але ўсё роўна я лічу, што гэта вельмі цынічна пісаць такія допісы ў дзень вызвалення любых палітвязняў, так, з Беларусі, але ўсё ж такі ці дапамагаюць такія правакацыйныя выказванні ў выніку лепш зразумець рэчаіснасць, ці наадварот яе спрашчаюць і скажаюць. У прынцыпе, колькі людзей под допісам Апейкіна напісалі добрых і важных словаў, як яны ўяўляюць, як яны ведаюць, так, тое, што яны ведаюць пра Анджэя Пачобута. А так бы запыталіся, добры чалавек быў, недобры чалавек быў, ну, добры чалавек быў, а тут людзі так вось мэтанакіравана спрабавалі патлумачыць. Ну, я подозреваю, что мне найбольш што вось у такой сітуацыі можа устрывожыць, што, напрыклад, сваякі Анджэя Пачобута ў такі дзень вось прачыталі б штосьці такое, ну гэта, напэўна, непрыемна. Гэта не файна, гэта, памятаеце, як з такой савецкай камедіі «Покровскі варата» Хобутов, это мелка. Гэта такая дробная справа, і мне падаецца, што Пачобут, калі даведаецца пра яе, ён усміхнецца проста. Па-першае, я не пэўны, што ён знае, хто такі Апейкін, таму што Александр Апейкін, ну, скажем, умоўна скажем, у Бурбалцы стаў вядомы якраз пасля выезду з Беларусі. Я, напрыклад, стараюся не выказвацца або не пісаць пра нейкія рэчы, которые, скажем, мяне там не захапляюць, так? Часам рэдка это вельмі раблю. Тут абсолютно відавочная сітуацыя была. Господи, чалавек выйшаў з турмы пасля незаконнага або дакладней несправядлівага прысуду за нішто, за артыкулы, за навуковае даследаванне або там папулярна навуковае даследаванне. І гэтага ўжо дастаткова таго, што мы маем, каб зрабіць нейкія высновы, крытычным мысленнем падключыць. А што пераацэнена, а што не пераацэнена, у якім сэнсе? Ну, значыць, проста у Александра Апейкіна такія вось, ну, каштоўнасці. Ну, што мы можам зрабіць? Паспачуваць, або пахваліць яго, пашкадаваць. Ну, людзі розныя, вот ён такі. Я бачу гэты допіс, не звярну на яго ўвогуле увагу. Людзі шмат чаго не разумеюць. Некаторыя людзі не ведаюць ва ўзросце там 30 гадоў забываецца табліцу множання. Ну што, мы будзем вучыць табліцы множання кожнае новае пакаленне? Ну, можа зразумее, не захоча, не зразумее. Хаця я ўпэўнены, што Александр все разумее. Ён проста гэта напісаў, як цяпер кажуць, каб накінуць на вентылятор. Яму, напэўна, удалося. Магчыма, яму это цікава. Ёсць людзі, которые не могуць жыць без нейкіх там або скандалаў, ці чагосьці яшчэ. Ну, а калі ён сапраўды шчыра не разумее, то я думаю, там людзі яму патлумачылі дастаткова зразумела. Я не кажу пра самыя там такія нейкія лаянкавыя выразы, але я праглядзеў так па дыяганалі, я бачу, што людзі, у прынцыпе, то, што я вот думаю, пісалі яму. Ну, не думаю, што такія рэчы дапамагаюць. Напэўна, не дапамагаюць. Людзі губляюць сваю каштоўную энергію, час таксама, на даказванне той жа табліцы множання, так, пра якую я згадаў. Замест таго, каб зрабіць нешта сапраўды карыснае, проста не ведаю, там звязацца з нейкімі там блізкімі таго ж Анджэя Пачобута, якія знаходзяцца за мяжой, хто знаходзіцца з іх за мяжой, і запытацца, чым можна дапамагчы, як мінімум. Проста. Таму спадар Апейкін, як мы ўжо сказалі, без лаянкі гэта мелка. Яшчэ хацела б, паколькі ўсё ж такі дзень незалежнага
Блин, я уже нават забылася, як называются такія святы. Я настолькі гэта не такое звыклае для нас, так, міжнародны дзень свабоды друку, так, вось сапраўды гэта хутчэй такі, не ведаю, трагічны дзень. Друку амаль не засталося. Мы с тобой зараз на Ютубе, а пазней пойдзем на сайт, на сацыяльныя сеткі. Ладно. Про прэсу. Артыкулы ў нас пакуль яшчэ выходзім, і нават мы іх яшчэ пішам, не толькі мы размаўляем у эфіры. Дарэчы, чытайце артыкулы на сайце Еўрарадыё, таксама на сайце Радыё Свабода, калі для вас гэта бяспечна, клапаціцеся, калі ласка, таксама за сябе. Вось, і якраз да гэтай тэмы я і падышла. Я памятаю, што яшчэ, мабыць, год таму я, калі вяла эфіры, я пазнавала у некаторых, заўсёды чытаю каментары, мне цікава сапраўды, хто да нас прыходзіць. Вось, гаспадарства, задаваць свае пытанні, падтрымліваць нас. І сустракала там сваіх сяброў. Я ведала дакладна, што гэтыя людзі знаходзяцца ў той час у Беларусі, нягледзячы ні на што, яны глядзелі нашы эфіры, яны нават каментавалі, спрабавалі неяк падтрымаць, нешта мілае, такое міленькае, цёплае напісаць падчас эфіру, што было цяжка не ўсміхацца, нават калі ты там праводзіў эфір на вельмі складаную тэму, бо разумеў, што вось мае. Так, пасля гэтыя людзі ўжо, дзякуй Богу, выехалі, ім ужо нічога не пагражае. Але я адчувала ўвесь час, што гэтую падтрымку, што мы патрэбны там, унутры краіны. Статыстыка паказвае, што ўсё ж такі у Беларусі нас глядзяць і слухаюць, што сапраўды людзям патрэбна альтэрнатыва гэтай прапагандзе, якая існуе сёння, але час ад часу, калі ты пытаешся ў кагосьці са знаёмых, сабе кажуць: увогуле нічога не глядзім, не слухаем, ніхто гэтага не абмярковае, людзі жывуць сваім жыццём. Як ты тлумачыш, людзі ўсё ж такі стаміліся, баяцца рэпрэсій, ці гэта спосаб проста неяк выжыць у гэтай рэчаіснасці, у якой сысці ў нейкую ўнутраную эміграцыю ўнутры Беларусі? Я думаю, што ўсяго патрошку. Людзі, напэўна, стаміліся, таму што немагчыма нон-стоп сачыць за кепскімі навінамі, а будзем даваць шчырымі, навіны пераважна кепскія, тыя, пра якія мы паведамляем. Таму я заўсёды, напрыклад, прыхільнік таго, каб шукаць ж такі, даваць людзям больш аптымістычныя рэчы, або шукаць, або так інтэрпрэтаваць, тым больш, што такіх рэчаў для такой інтэрпрэтацыі вельмі шмат. Проста, самі СМІ, многія, не ўсе, канешне, яны працуюць на выклік пэўных эмоцый. Так? Чалавек, каб клікнуў, ён мусіць або спалохацца, або там суперусцешыцца, і страх, канешне, ўплывае больш. Я, бывае, праглядаю некаторыя замежныя СМІ, там ужо у іх ядзерная вайна там штодзённа пачынаецца, штодзённа там Расія нападае на Захад, або наадварот Захад нападае на Расію праз Беларусь. Нічога гэтага не здараецца ў гэтым сэнсе. Ясна, што быць там трэба падрыхтаванымі, але я кажу пра то, што вот эти эмоцыі прадаюцца менавіта праз сродкі масавай інфармацыі. Тыя, которые камерцыйныя сродкі масавай інфармацыі, ясна, што яны мусяць прыцягваць такім чынам чытачоў, але гэта вядзе ў пэўным сэнсе да тупіку. Это такая паталагічная сітуацыя, калі людзей падсаджваюць на гэтыя кепскія навіны, на страх. Я, напрыклад, не прыхільнік гэта, мне такое не вельмі падабаецца, але ўнутры Беларусі я з таго, што назіраю, стараюся сачыць і адчуваць гэты градус. Людзі, як бы, па-першае, як сказаў, і стомленыя вельмі моцна. Людзі, напэўна, і спалоханыя, што абсолютна натуральна. Пры гэтым, я думаю, што ў большасці беларускіх СМІ, якія дзейнічаюць за мяжой, то бок незалежных СМІ, аўдыторыя у большасці сваёй, яна ўсё ж такі беларуская. Гэта вельмі дзіўна, хаця б таму, што больш за 500 000 чалавек беларусаў эмігравалі з Беларусі зараз у розных краінах Еўропы. Нават яны стаміліся, жывучы ў свабодных краінах. І гэта зразумела. Гэта хвалямі працуе. Памятаем 20 год, 21 год, мне здавалася, што можна было, ведаеш, на Zoom паставіць проста ту белую сцяну, которая за мной, і беларусы сотні тысяч будуць глядзець на яе, таму што каго ты не запросіш, каго ты не пакажаш, тады ўздым быў проста. Людзі ўсё спажывалі, чыталі сотні тысяч і глядзелі сотні тысяч. Любое інтэрв'ю ты робіш на паўгадзіны, набірала там за лёгкасць 100 000 праглядаў і, памятаю, там 200 000 набярэ, людзі ўжо незадаволеныя ходзяць, як такое магчыма. Гэта сведчыць
не про тое, што мы тады працавалі лепш, чым цяпер. Просто тады было больш інфармацыйных нагодаў. Людзі адчувалі, што як бы ад гэтага штосьці залежыць, што адбываецца нейкі шухер, як кажуць, так, нейкі движняк, варушняк. Зараз нічога такога не адбываецца. І больш за тое, у сувязі з такім пэўным расчараваннем або зацяжным тым крызісам людзі пачынаюць, мы ўжо з сабой раней пра гэта гаварылі, сварыцца адзін з адным, шукаць вінаватых, нейкі ладзяць разборкі. Іншыя глядзяць, не, я не хачу глядзець чарговы стрым пра разборкі або чытаць чарговы артыкул пра тое, хто там гэтым разам Ціханаўскую крытыкуе або што там у Каардынацыйнай радзе адбываецца. Гэта, напэўна, не дадае ні праглядаў, ні цікавасці. Ну, а што нам застаецца журналістам рабіць? Ну, мы ж павінны рэагаваць на нагоды, мы ж не можам самі іх ствараць. Это раней, калісьці там 100 гадоў таму там некая газета амерыканская стварыла канфлікт у акіяне Атлантычным, каб пра яго напісаць. Зараз уже не тыя часы. І людзі, а зараз тым больш пачынаецца лета, людзі агароды, лецішчы, увогуле і гэтага не будзе. А ў нас выбары ў Каардынацыйную раду. Так, можем паговорыць асобна пра гэта. Але я лічу, што ад гэтага, ад таго, што людзі стамляюцца, наша праца не робіцца менш важнай. Таму што, давай будзем шчырымі, мы ж таксама не працуем, любое СМІ не працуе на абсалютную большасць людзей. Часам крытыкуюць нас, як журналістаў, а хто вас зараз чытае, там, хто глядзіць. Людзі добрыя. У любой краіне СМІ чытае каля 5% грамадства. Это у лепшым выпадку. Я памятаю, розныя даследаванні там радыёаўдыторыі ў Еўрапейскім Саюзе, там 2%, ого-го, это просто некія звышчаканні. Самыя папулярныя, напрыклад, я цікаўлюся польскімі СМІ, таксама чытае там 1% грамадства. І ў гэтым сэнсе, калі параўнаць, беларускія СМІ вельмі добра выглядаюць. Калі палічыць усе платформы, на якіх яны працуюць, там тиктокі, ютубы, сайты, і сітуацыю улічыць, якая ў Беларусі, крыміналізацыя сродкаў масавай інфармацыі, там лайкі, каментары, забарона фактычна на гэта. Мы працуем, я лічу, што вельмі эфектыўна. А самае галоўнае, што мы ж працуем не проста для людзей выпадковых нейкіх. Мне падаецца, прынамсі, я так лічу, што мы працуем на некую крытычную масу, на той званы авангард, который думае, который у выпадку чаго вырашае, уплывае на іншых людзей. І гэта больш каштоўна, чым мець там выпадковых, я не ведаю, мільён, который адзін раз клікне, потым ніколі ўжо не пабачыць гэтага. Як тикток, ведаце, мы гартаем это тиктокі, глядзім, і потым ніколі не ўбачым эту гісторыю або аўтара этой гісторыі. А мы працуем все-таки на больш на доўгатэрміновую перспектыву. А калі ўсё ж такі падсумаваць, як ты лічыш, бо я разумею, пра што ты кажаш, так, пра крытычную масу, і гэта ўсё правільна у прынцыпе, але каб не згубіць і сваю аўдыторыю там па-за межамі Беларусі і ў першую, напэўную чаргу, паколькі мы ж альтэрнатыва сёння, так, той прапагандзе, якая ёсць, пакінуць сваіх слухачоў, гледачоў, чытачоў там у Беларусі, хто можа гэта рабіць, хто ўжо умее рабіць гэта, наколькі гэта можна бяспечна, якіх памылак сёння лепей нам не рабіць журналістам, каб вось не страціць той самы давер і быць цікавымі, працягваць быць цікавымі. Я магу гаварыць толькі за сябе, не хочу выглядаць у якасці некага настаўніка-ментара, это не моя роля. У белай кашулі. Да, дакладна, у белым кажушку. Мне падаецца, што вот я як журналіст, моя задача, моя мэта мець аўдыторыю ўнутры Беларусі. Мне цікава, што адбываецца там, найперш. Я хацеў бы працаваць для людзей унутры краіны. Мне менш цікава дыяспора, бо я бачу, што яны наладжваюць новае жыццё, я іх не асуджаю. Людзі, я сам жыву за мяжой 20 гадоў. Людзі маюць на это права, яны зрабілі свой выбар, а там тыя людзі, которые ствараюць Беларусь кожны дзень і ад якіх будзе залежыць яе лёс і яе будучыня. І таму яны мне цікавыя больш. І таксама сітуацыя, якой яны апынуліся, мяне хвалюе больш. І мне падаецца, што арыентавацца або ствараць, умоўна кажучы, моду ці нейкія хвалі трэба менавіта для людзей, якія там. Вось, і наконт таго, што адбываецца ў самой Беларусі, я папрашу нашага гукарэжысёра паказаць відэа, якое мы знайшлі ў сацыяльных сетках у Інстаграме. Давайце паглядзім і паслухаем.
Спадарства, добрый день. Верш дня. Аркадь Куляшоў. Парушыўшы законы прыцягнення планетамі сярод другіх планет, існуем мы з табой як выключэнне. Моя любоў як свет і антысвет. Ніколі мы адной не ходзім сцежкай. Не дзелім хлеб, а дзелім толькі соль. Ты сустракаеш смутак мой усмешкай. І смуцішся, калі мяне мой боль. Адказваеш на мой сардэчны захад нязгодай. Самай крыўдную з нязгод. Здаецца, павярніся я на захад, як тут жа ты павернешся на ўсход. Аднак зямля б моя асірацела, і ўвесь сусвет ахутала б імгла, каб, выбухнуўшы раптам, адляцела ты у невядомасць з хуткасцю святла. Напішыце, як вам такі фармат. Напішыце, як вам такі фармат, піша беларус Максім Гаўрэс, які вядзе проста шыкоўны, цудоўны інстаграм. Я на яго трапіла сёння раніцай, калі яшчэ працягвала рыхтавацца да нашай сённяшняй размовы. Я піла каву, я чула гэты голас, той, як неверагодна проста гэты хлопец чытае вершы Аркадзя Куляшова, і мне стала вельмі прыемна. Я бачу, што нічога, што жыццё працягваецца. Зміцер, гэта ты яго знайшоў, распавядзі свае ўражанні і ўвогуле, што тым часам адбываецца ў Беларусі? Калі паўсюль цемра, калі, здаецца, ўсё проста закрылася, нічога, што робіць беларуская моладзь, што робяць беларусы і працягваюць рабіць? Ведаеш, я оптимист заўсёды. Анатолий Бецька казаў, я не памятаю, мы палітычныя аптимисты, казаў, но я такі нацыянальны аптимист. Я бачу з захапленнем, праглядаеш сацыяльныя сеткі, колькі цікавых маладых і немаладых людзей у Беларусі зараз робяць, як мы называем это, контент, або твораць, ствараюць. Это просто неверагодна. Я калі гэтага хлопца пачуў, мне таксама это просто захапіла. У мяне нейкія флешбекі з дзяцінства са школы. Я паглядзеў, яго там людзі, і нават па-расейску пішуць беларусы, дзякуюць яму, і па-беларуску сотні каментароў, там тысячы лайкаў, колькі падпісак. І такіх вось людзей, як ён, вельмі шмат у розных сацыяльных сетках, которые папулярызуюць або літаратура, або мастацтва, або расказваюць пра Беларусь. Вельмі шмат розных блогаў з падарожжамі. І я просто у захапленні. Я веду мало часу, а ліричне адступленне. Сьогодні так само на інстаграмі убачив абсолютно фантастичну реч. Я походжу з Налібоцької пушчі у Білорусі, з самої вёски Налібокі, і я убачив, як є ініціатива рабіць пешыя паходы праз Налібоцкую пушчу, яны называюцца беларускім адпаведнікам Сантьяго де Каміна. Такое Каміна, это еўрапейскае ў Іспаніі, такі шлях вельмі вядомы пешаходны для людзей, пілігрымаў. Такое робяць у Налібоцкай пушчы за грошы, збіраюць грошы, і пазней гэтыя грошы даюць на прытулкі для сабак. І я просто бачу, там шыльды яны ўсталявалі, называецца шлях цішыні. Яны як бы запрашаюць людзей, каб ціхенька прасціся, або сабачкам, без там 18 кіламетраў, 80 кіламетраў нават вся сцежка займае. І людзі гэта папулярызуюць, там 1000 людзей лайкаюць это. Это неверагодна. Я бачу такое кожны дзень, мяне это вельмі моцна натхняе, таму што я бачу, што все там жыве, бурліць, просто, магчыма, без вельмі шкада, без людзей, якія б хацелі паехаць у Беларусь і не могуць гэтага зрабіць. Але мы павінны дбаць, каб это все развівалася, спрыяць гэтым людзям, не знаю, не замінаць, папулярызаваць іх таксама яшчэ больш, хаця яны і самі самадастатковыя і без таго, што я адкрыў. Хаця я пабачыў, што статыстыка вельмі добрая, нават то, што я паставіў на Facebook, людзі многія не бачылі, там 10 000 праглядаў таксама толькі там гэтага відэа. Уявіце сабе, беларускую паэзію, беларускага савецкага аўтара Аркадзя Куляшова, десяткі тысяч людзей зараз слухаюць. Такі поспех ён меў толькі ў школе, але там было, это другое дело, бо там прымушалі трошки дзяцей чытаць. А мы зараз слухаем і захапляемся, як это круто, як это файна. І такіх рэчаў у Беларусі вельмі шмат адбываецца. Я штодзённа напаткаюся на рэчы, на которых я уяўлення не меў. Я думаю, што большасць беларусаў, жывучы ў Беларусі, таксама пра іх яшчэ не маюць уяўлення. Але дзякуючы Богу, мы маем інструменты неверагодныя, пакуль яны працуюць, дзякуючы інтэрнэту, сацыяльным сеткам, каб як-то камунікаваць, спалучацца, расказваць адзін аднаго пра Беларусь, пра сябе.
І это шыкоўна. І я спрабую пісаць штодзённа, вот, напрыклад, пра такія рэчы, которые я адкрываю пра беларусаў унутры Беларусі, якія робяць шыкоўныя рэчы, іх яшчэ больш, але на жаль, пра многіх нельга гаварыць, таму што гэта можа ім так рэхам адбіцца не вельмі добра, паколькі розныя экстрэмісты, умоўна кажучы, пра іх пішуць. Але натхняюся гэтымі людзьмі штодзённа. Але мы нікога з іх не запрашалі, яны тут не сядзяць, мы з імі не размаўляем, мы проста як медыа распавядаем пра тое, што адбываецца з нашымі беларусамі, што робяць нашыя беларусы. Неверагодная майстэрня адкрылася ўжо, я так разумею, не першы год, працуе ў Менску, недзе на Ракаўскай, дзе штодзённа праходзяць нейкія імпрэзы, праходзяць кінавечарыны, людзі сустракаюцца, глядзяць класіку еўрапейскага і ўвогуле класіку кіно, так могуць абмеркаваць, п'юць гарбату, нейкія пачастункі там. Я, калі на гэта гляджу, я вельмі шкадую, што я не магу быць і тут, і там, што я не магу раздваіцца і вось пісаць пра гэта унутры, у прынцыпе, ў краіне. Апошняе пытанне. Праўда, гэта самая вялікая небяспека для рэжыму і самая вялікая каштоўнасць для людзей, сказала Светлана Ціхановская у Дзень свабоды незалежнага друку 3 траўня. Ці згодзін ты? Ну, калі па філасофскую кафоне говорю, па філасофскую згодны, але я думаю, што для рэжыма, напрыклад, унутры Беларусі, яны баяцца сілы, все ж таки найбольш. Праўды яны не вельмі баяцца, таму што яны, бачыш, крыміналізуюць СМІ, тыя, которые праўду доносяць. Ясна, што ім непрыемна яе чуць, але найбольш яны баяцца сілы. А сіла магчымая, калі аб'ядноўваюцца людзі, а людзі аб'ядноўваюцца, калі яны ведаюць праўду. Таму па вялікім рахунку мы ўсё роўна прыходзім да таго, што сказала Ціхановская, гэта такая праўда, которая вядомая ўжо стагоддзі. Ну, і мы з табой маем тую вялікую прыемнасць, што мы можам штодзённа працаваць і набліжаць тое, пра што яна кажа, пра што казалі яшчэ стагоддзі назад. Дзякуй вялікі. Са святам. Дзякуй за гэтую размову, заўсёды цёплая, заўсёды прыемна з табой сустракацца. Я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў журналіст радыё «Свабода» Зміцер Гурневіч, а для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на нашых хвалях.